Вітаю, сябры! С вами спадарня Мар'янна і спадар Олег. Сёння працую аператором. Привітанне. Так, да. І мы будем сегодня разом здымать. И хотим вас запросить сегодня, 5 траўня 24 году, как бы з нагоды Великодня, уже другого, які мы таксама святкуем. Першы был 30 сакавіка по іншых традыцыях. Сёння яшчэ один Великдень. И запрашаем вас пройти с нами и взять гору, якая называется Три Крыжы. Вау! Это вось туды. Мы зараз знаходзімся крыху на вышэй, так, і на адлегласці. І там можна зум зрабіць, так? І вось левее мы бачым таксама сабор нейкі касцёл. Але наша мэта прайсці да Трох Крыжоў. Мы да яго ўжо некалькі разоў спрабавалі, але там па прыступках тая лесвіца зачыненая, альбо спецыяльна, альбо рамантуецца, мы не ведаем. Але была зачыненая. Даведаўся, што ёсць іншы падыход з іншага боку, і з боку ракі Няриса. Вось туды мы зараз пойдзем вниз, потым уздоўж Віліі, крыху покажем вам раку Вілію і выйдзем там, то месца, где Вілія упадае ў Нярис. І там пачнем сваё узыходжанне на гору Три Крыжы. Идем разом. Вось мы пройшли мимо вежи Гедеміна. Она ось тут у нас, да, злева. И, як и обещали, показываем вам Вілію. Зараз крыху пройдем уздоўж Вілії и далее так само покажем. Идем далее. Вось мы вышли на тое месца, где Вілія упадае у Нярис, и там Нярис. Але мы знаходимся на мосту, нам туды не трэба. Это улица Костюшка, вось это Вілія, яна потом туды. Ну, а папуся распавядзе нам, куды ж нам далей. Нам на гору так. Трох Крыжоў можно было подняться с саду Бернадзінаў. Это где мы пытались и спробовали. Але там вельмі круты подъем. Да и он зачиненный. Люди с хворым сердцем могут его не дуть. Тому тут есть зроблены с этого боку и все. Вон мы бачим, что там дорога. Люди, оказывается, оттуда идут. Идем, показываем. Туди там далее. И там такая сетка лестниц зроблена с переходиками маленькими лестницами. Ага, вот там люди идут. Там поступово, а на эту гору можно подняться. Ну, а вот. Эта гора, оказывается, она вышейшая за гору Гедеміна. Да. Так что мы сегодня будем нават брать, я буду, Олежка, шчыра кажучы, ўжо ўзяў гэтую Три Крыжы, без мяне аднойчы, разведываў шлях туды, вось гэтага боку. Вось, глядзіце, якія у нас прыгожыя велосипедики яркие стоят, ровары такие, да. Вось их можно брать, но никто не берет. Вось, и мы возьмем сегодня больш высокую высоту, вышыню. Ура! Yes! Ну вот яна, першая лестница моя. Починаю брать вышыню. Вось пачалася лестница, узыход на гору Трох Крыжоў. Мамусик пошла на штурм. Добро, что тут есть такие пляцовочки. Там можно на любой приступке. Где я могу крыху отпочить. Вот отпочила и
беру наступний прольотик. Ми вже в лісну чащу. Можно послухать птичек. Так, да, такі травінські весенні птушечки п'ють песенки. Піцуки. Ось, так що ось такий пригожий ліс, покажи ось там. Ой, такі древи. Птушки п'ють. Идем, не ленимся разом. Сябры, идем разом. А ось наши 3 сыны. 3 стволы. С одного вышло 3. З одного нашей семьи вышло 3 сыны. Сподіваємося протягнуть далей годно вместе нашу семью. Как раз вот пошли. Покажу. Глядите, что здесь. Что это, папуся? Ну, это такие флеши, они забивают колышки и палочками умацовывают. Это место, Где как вода? оно не размывало Видать, вода весной, льется, да, когда как не дожди. было И тут такого сель великого может быть. каньону, да. Земля может съезжать тут, так? Да, то есть тут клопочется И тут- про то, как не разбуралась эта гора. Там ось така от, как бы дорожка. Мы прям як у казці. Ось птушки п'ють. Ідеш так между. Гляньте, что напереди. Как вообще. Як у казки. У гостях у казки. Во. Ну ось я взяла ось эту лестницу. А тут такая пляцовочка, где можно отпочить. Есть скамеечки, все такое чудовно. Одразу 6 або 7 стволов у дерева. Видите? Так, цікаво. І ось ми бачимо тут такую. Уже лестница скончилася, металлично древляная. И тут, глядите, папуся, а что здесь такое за каменный такой круг? Круг с камней. Язичники збираються. Вау. Якраз про православний день. Вот у них огонь горит. Так огонь як він горить? Священный камень тут. А они там внутри розжигають, да? Там зараз горить, вон зараз. Зараз горить? Да, есть. Да ну нафиг. Где? О, он електричний. Ничего не электрично. А, може свічка, знічка. Да, велика знічка Вот горить. они Так. расстегивают, достают. и всё. А, и там замочек, да? Да. А тут это у нас что за Мировальный камень. охеровальный, там что, водичка, да? Ну да. В центрі. Ну ось, гляньте, яке. Ось є, коли по центру стоять, то тут такой. По-белорусски язычники это поганцы. От поганці, да? Поганская религия. Ось откуда і з'являється таке, ну, как бы, слово. Ой, глядите, вот эти, типа календарь, вот этот круг с каменью, тут агенчик, тут, видать, описана их традиция, Обряды, так? да. Обряд. Ну, такая, на такой вот, как бы, дошці. Ось так. Ось і ще такої, глядите, з висоти, що умацування такое, супроть, вот. И уже там где-то город бачно, так? Мы уже выше, вот там собачками пошли вниз. А мы уже идем, ось по такой дорожке уже, такой цементный, ну, какой, грунтовой. Ну, здесь сделана отмосточка такая каменная с обеих боков. І ще буде кілька пляцовочок. Але ми йдемо вище і вище. Ура! Ось такі бреші можна вже бачити і
город. Такой чистокольчик качественный. Глядите. Драуляненькие, ровненькие такие. Якостные такие. Чистокольчик. Кап туди. За им уже йде вниз. Глядите. О. Кап туди ніхто не звалився. Тут така пляцовочка. І ось туди уходить дорожка. Ось ми тут летимо. Що зараз буде? Яшенна лестница. А мне по лестнице больше легко идти. Все, беру опошнюю лестницу. И вы со мной разом. Так вот уже 3 крыжа справа. Ура! Глядите, глядите, что нам открылся. О, сколько нам открытий чудных. Я уже это взяла. Это вышли. Ласка. Ну все. Можем лічити, що вишеня взята, ці ні? Ні, коли подойдем, коли подойдем. Йдемо далі. Ура! Вишеня взятая. Отправляемся к 3 крыжам. Дякую. Тебе крыш. Крыш гонора. Добре. Переходный крыш. Идем до крыжов. Крыжов. Ой, город. Поглядим на город. И вот, глядите, открывается вид на Вильнюс. Ось моя мета. Что? Так, вон башня Єдеміна. Я там брала вишеню. Дайте-ка. Зараз тут как бы такая самая высокая кропка. И скажи, коли ласка, как вот белое это, что там? Где Белый вот, ну, костел или что? Вот Святой Ян, тут все написано. Вось. Вот тут все написано. Вось оно. Карта, глядите, вот мапа. Башня Єдеміна, пожалуйста. Вось она. И телевизионная башня, пожалуйста. А телевежа у нас вон она, да? Мы супер солнышко. Мы тут закат состринем с за тобой. башню Єдеміна. То есть мы тут реально где-то метров на 50 выше за их. Ага. А тут вишеня не указана, вот, наприклад, башня Єдеміна, вот, Ну да, есть. кольки. 7825 метров. Почти Эверест. Джомолунгма. Эверест. Ай-яй-яй-яй. Это цікаво. А вон наши все это дела. Где покажешь? Вон это Наши какие дела? Всех с воскресения святых. Вот где мы сегодня спускаюсь, где я тут физкультурой Беленький. занимаюсь, да. Вот, а вот там вот наша. Ганна Да, святая? Да. Ганна это Нет, червоная. кармелиты наши. Вот Это там. кармелиты? Вон кармелиты, Кармелиты отсюда бачат? Да. Да ну. Вон тут, вот они, по-моему. Они течет Тереза. Кармелиты? Да. Казимир, он Казимир. Это Казимир, где мы были. Только что, коли позавчора, не, в четвер, Defense Wall. на концерте органной Да. музыки. Глядите мои попередние відео. Чаровний гук органа. Глядите на моем канале.
Маріанна Гру 2. Ну і що Не ще? бачу. Кармеліта? Да, кармеліт не Обозначено. бачно. Да. Ну ось, я вам так показала. Приходьте сюди, хто приїде в Вільню. І можна поглядеть. Мы пришли специально, ближе до вечера, потому что мы хотим поглядеть и закат, и город побачить. Ось ми його і бачимо. І тут буде підсвічені ці 3 крижі. Ось я зараз хочу обійти криху, тут люди стоять. Тут ну, вокруг крижу вот такая идея, вот, как бы пляцовочка круглая, якая. Ну, как бы огороженная. Но огорода такая маленькая, я бы сказала. Туди курдикнуться. Я нашел, я бачу кармелитов. И даже Да? бачу синюю синагогу, вон, купол синагоги. Да. Да, потом вот тут вот шпиль, который на Ратушной площади, церква. А слева вон кармелита башня такая широкая. Добро. Я бы хотела тебя попросить сделать зумы тут. Вот когда наведешь куда-то и зум. А ты настолько наближаешь, что тут не бачишь, что где и как. Ну, ось тут где-то тут, во, Едемина. Ось башня Едемина. А правее телевизор. Да, а он там на ее фактично на одной линии телевежа за ёй. Так. Так. Потім ми бачимо этот самый дворец, палац князёў и кафедральный собор. Так, потім перемещаемся сюди. Вот тут Святой Ян, это там, где университет. Вось. Потім вот идем, бачим там блакитный купол. Это синагога, якраз недалеко от нас. Потім бачимо золотий такий шпиль. Это церква побач з Ратушною площею. Потім великий, далей, до речі, вот лівее і вище і далей. Это якраз Кармелитов собор. Потім великий собор вот з великой такой пригожей шапкой. Это Святого Казимира собор. Так, тут вот перед ним, до речі, ось святая, это Анна, готика, потом Святой Езеп, по-моему, как вот эта церква великая белая, это был уніатський собор кафедральный. Вось. Потом Ешек, вот это вот собор, так само православный. Ну и там вот Вознесение Христа, и там вот Турма, там некий собор так само. Ну, в общем, тут внизу вот Ужупис. Ужупис, да. Вот тут начинается улица Пилес. Вот она идет туда, ну и так далее. А не, Пилес вон там начинается, вон там. Угу. Вось. Классно. Пригожно. Да, Побачимо. вельми. Да, и хутко солнце будет уже Там заходить. солненько такое заходящее. Ну, давайте поглядим все ж таки на помник трех крыжов. Да, ведь это головная наша. Ось, это ж... Что? Что тут написано? Что ты, Муся, помнишь про помник трех крыжов? А? Что ты помнишь? Что-нибудь помнишь? Гонор. Помник трех крыжов, тут узник, не помник, а просто 3 крыжи, узникли крыжи, еще в да. паганские часы. Так, Першие христиане ставили тут 3 крыжи, как было бачно вот с... Да, каб было бачно с Няриса, коли плыли по Нярисе христиане, да, на лодках, каб было бачно, что тут живут христиане. Каб они эти подселища не полили. Вот такая легенда. Потом шмат разоў гэтай крыжы знішчаліся. Пры царскай уладзе расійскай помнік быў знішчаны. Вось, але люди працягвалі прыносіць сюды камяні, працягвалі будаваць і да, і ў пачатку 20 стагоддзя да, намаганнямі людзей былі адноўлены 3 крыжы. Вось. А гэтай крыжы фактычна прастаялі да цяперашняга часу. Это вот помнік быў потым советамі
О, здесь Зруйна- добра бачна. Да. Помник был при советской власти зруйнованы, но люди его протягивали как бы ушановывать, приходят сюда. И при перших же годах незалежності, ще на 90-ті годи, в конці, у початку перебудови, був відновлений мене помник трьох крижов. Знайдені фундаменти, все как бы відновлено по тих старих чертежах. Ось. А на могилках Роси є помник, є похований архітектор, скульптор, який придумав цей помник. Да. Гэта адбылося 5 траўня 24 года. Я взяла яшчэ одну вышыню. Гэта гару Тры крыжы, якія вось за мной знаходзяцца. І мы пабачылі горад Вільнюс. І я вельмі задаволеная, што вы з намі разам прагуляліся і таксама пабывалі на гэтай гары Тры крыжа. Якраз пачаўся калакольны звон на адным з касцёлаў дзесьці. І адсюль гэта чуваць. Вялікі дзякуй вам за тое, што вы з намі прайшліся, пабачылі яшчэ одну дастапрымячальнасць горада Вільні, якая вельмі вядомая. Запрашаем вас сюды саміх прыйсці, прыехаць і наведаць гэтую дастапрымячальнасць. А на сёння пакуль вялікі дзякуй. З вами была спадарыня Марыянна і спадар Олег. До побачення. Today he is a cameraman. Ну што, сябры, у нас усё заканчивается на гары Тры крыжы, наш пікнічок. Мы маем вось такие пасхальные великодные яйки. Бачно? БЧБ. Бачно? Мы имеем венцок, так, червоное вино, кровь Господня. И все это отбывается просто побач. З трьома крижами З трьома крижами. на гори. І так, усіх са святом. І ми зичимо усім усього самого доброго. Все, пакуль. А гэта, сябры, бонус 2. Пакуль мы мелі пікнічок. Мало таго, што мы дачакаліся да таго, што пачалі зажыгацца агеньчыкі ў горадзе. На крыжах пакуль няма. Вось мы можам іх бачыць пакуль так у натуральным асвятленні. Але мы дачакаліся, што мы знаходзімся здесь абсолютно одни. Поглядзіце маё мінулае відэо. Узятая вышыня, калі мы падняліся на гару Гедыміна і былі на вежы Гедыміна. Было 10-12 хвілін, калі зажгліся. Мы былі там абсолютно одни. І зараз мы таксама. І так, гора Тры крыжы не толькі ўзятая, але яна наша, беларуская. Карацей, мало таго, што мы тут знаходзімся абсолютно адні, мы дачакаліся, каб загарэлася вот это асвятленне. І запрашаю вас прайсці. Гэта вам бонус. Глядзіце, вось ліхтарык. Вось он. І вот я ў ліхтары. І вось наші Тры крыжы, так прыгожа, які мы звычайна бачым знізу горада, вот адтуль. Адтуль мы бачым. Мы бачым гэтыя Тры крыжы, але зараз мы ад 3 крыжоў мы бачым горад
Вільнюс. Мы спецыяльна дачакаліся гэтага часу, калі зажгуцца ліхтарыкі. Запаліцца, так. І, дарэчы, вось такі воблачнасць такая найшла. І абяцаюць па прагнозу дождик, але пакуль дажджом не пахне, но облачнасць ёсць. Ось зараз все три крыжы бачны. І вось, глядзіце, які вони нават міргаюць. Ой, вот этот, о, глядзі, ліхтарик вот гэта міргаецца. Ці бачна гэта? Так. На камеры. Вось, і ён асвятляе. Паглядзіце, а я ніколі не заўважала знізу, што я нават... Вон мы бачым там, вот Что это это? башня Гедемина, Ага. вон палац Да. князёў. Вот то, что мы показывали, Да. калі было святло Вось яшчэ. это вежа касцёлу Святого Яна, там універсітэт. Ага. Да. Вось там пачынаецца Півес. Тут это вуліца, якая вядзе да Святой Анны. Вось Святая Анна тут. Да, вон там касцёл уздвиження там этих каких-то там святых, Ага. всіх святых. Ну і так І далее. вось, ну вот покажи, што нікога няма. Ну, нікога на пляцоўцы няма. І ведаеце, ось Вось зараз, уже ёсць. зараз я хочу, как будто гэта міргае, ну, спецыяльна, как будто знічка, так? Как будто крыжы асвятляюцца знічкай, так? І вось, я хочу помахаць, нас можа бачыць знізу. Звычайна мы бачым з зямлі, што тут хтосьці ёсць. Зараз мы ёсць. Унізе пад намі сад Бернардзінаў, тэнісныя пляцоўкі, галоўны там палац, там далей манастыр бернардзінскі. Вой. Пусть хтосьці на нас глядзіць. Я і мы вот так, да? А вунь той касцёл, які каля Нярысу, каля Белага моста, памятаеш? Вон он. Вунь там. Які? Вунь там. Все, я... Ці не, это не той, а это той, который, где зараз это звоны усталявалі, где можно пачуць эти звоны. Музыку звонов. Тут столько, конечно, у Вільні касцёлаў, храмаў, что іх часам цяжка как бы разобраться, запомнить. Ну, Все, переходим на крыжу. Вось, глянь, моя тень. Бачишь? Ура! Всё. Тры крыжы ўзніклі ў Вільні ўжо незалежнага Літве. Зноў былі адбудаваны як сімвал адраджэння Літвы, адраджэння народа, адраджэння яго волі, свабоды. І такім этот помнік і застаецца. Не просто рэлігійны помнік, это помнік менавіта літоўскаму духу, прагі да свабоды, да незалежнасці. Бо гэты помнік на пачатку 20-го стагоддзя аднаўляўся, будаваўся людзьмі, фактычна ва ўмовах такого падполля. Людзі проста на эту гару прыносілі камяні, прыносілі цэмент, будавалі фундамент у такіх патаемных умовах, змагаючыся з этой царскай уладай, і перамаглі ў выніку.